Колькі мы так не збіраліся? Ну, слухай, нас усё госці да госці, хтосьці ёсць, няма кагосьці. У нас кожны раз, калі у нас 1-2 госці, мы потом такі вяртаемся, такі, нарэшце звычайны навасны выпуск. Адбылося. Ну, нічого, хутка там адзін дзядзька тур свой з'ездзіць і до нас прыйдзе. Ну так. Будзем з тупымі пытаннямі да стендапу, яму да яго прыхадзіць. А як вы шуткі пішаце? Я размаўляў з сумным Коленькай, і ён сказаў, што самае простае, што ёсць у жыцці, гэта напісаць жарт. Але я такой, як вы гэта робіце? Таму што паглядзець увогуле на мой твиттер, у мяне там просто, ведаеш, перакаці поле, просто... Да мяне просто час ад часу нейкія дзіўныя думкі прыходзяць, я такі, ну, трэба ў твиттер. Я недавно зразумеў, што шлагбаумы гэта замаскіраваныя зігамёты. Нацысты. Я аднойчы пад'язджаю к шлагбауму, кажу 2 словы, і ён такі... Я такі цудоўна. Які жах. Слухай, ну калі нас аб'явяць экстрэмістамі наконец-таки, то мы будзем ведаць за чаго. Будзе за што хаця б. За шлагбаумы. Ты бачыў, што тутэйшага шляхціча экстрэмістам прызналі? Так. Я просто сиджу такі, за што? Мае віншаванне. Просто мне здаецца, што гэта апошні чалавек, якога можна абвінаваціць в экстрэмізме. Так, які такі, Лука! Ён! Пачвара! Нема ў яго такога? Ну, слухай, у него нешта не было. Ну, добра. Ну, так вось, гікаўскі, першы гікаўскі, гэта ўжо 40-й выпуск, яшчэ крышачку, і мы на пенсію сойдзем. Ну, так. А калі б мы былі госслужбовымі, то ў 45. Ну, так вось. Што? Нарэшце выйшла вось такі маленькі разгончык. Выйшла Legend of Zelda, Tears of the Kingdom. Гэта маленечкія разгончыкі на падкастах зараз просто па 3 гадзіны просто. Пра Tears of the Kingdom мы будзем рабіць спешл, мы будзем пра яе рабіць вялікі спешл, які цалкам будзе прысвечаны ей, таму зараз не чакайце ад нас вельмі шмат усяго. Так, я набыў, нагуляў зараз недзе 30 гадзін, пакуль я яе кінуў, таму што ў мяне няма ніякага настрою. Што я магу распавесці? Ну, гэта такі вельмі дастойны працяг для Зельды, і там з'явіўся... Працяг DLC за 70 евро. Дзіцячая гульня. Бачыш? Увогуле, Nintendo гэта пляцоўка для дзяцей. Ну так, так. Там нічога добрага няма. Зельда і Марыо. А вось калі б яно выйшла на ўсіх пляцоўках, цались бы усе просто... Мне тут вспоминается, и была такая гульня для эксклюзив для Nintendo Switch, зараз уже не, она на ПК, я просто праз некалькі год, и называлася она Astral Chain, и тады, калі яна выйшла, падняўся такі жахлівы хайп на той конт, что вах, чаму не на ўсіх пляцоўках, гэта абмежаванне таго, што у добрую, каб пагуляць у добрую гульню, трэба набываць толькі Nintendo Switch, а калі такое робіць PlayStation, вам цалкам норм, там Alan Wake 2 зараз спансуецца Epic Games'ом, и выпускается только эксклюзивно для Epic Games Store на ПК. И никого это не бентежить. Гэта іншае, ты не разумееш. Я не разумею. Увогуле эксклюзивы Sony. Гульня абмежаваная, тэкстуры нізкай здольнасці, таму што ну бачна, што распрацоўка для вельмі старога світча, якое там железо 2017 года, канешне, для дзяцей. Сюжэта, як заўсёды, няма. Хадзі, сабіраю ўспаміны Лінка, і увогуле, хто там з іх Лінка, хто там Зельда, незразумела, таму што я заўсёды лічу, што галоўны герой гэта Зельда. Ну вось гэты хлопец, які бегае, гэта ж Зельда. Руді, Віталь, прывітанне. Крыжовы паход ад першага гікаўскага. Ой, бляха-муха. Ну так, слухай, ну так а що ти хотів? Ти почекай, у нас зараз буде новина про імпрезу PlayStation, і ми зараз будемо, як Руді плавати по Nintendo, ось ми також будемо плавати по гэтому, тому що я цалком нічого не розумію у PlayStation, для мене... А що там розуміти? Я поглядів гэту імпрезу,
і Ты яе паглядзеў на? Так, я ее паглядзеў у прямым этэры, і просто такая цікавая рэч, што мне на 96% гулень просто насраць, што там прэзентуюць, і усе ж інсайдеры крычалі, што гэта другая частка эксклюзіву Sony будзе, што гэта будзе такі же выбух, як калі прэзентавалі PlayStation 5. Усе чакалі Bloodborne, усе чакалі, так, усе чакалі трэці Horizon, напрыклад, усе чакалі там The Last of Us 3 і так далей. Онлайновую частку. Ну, онлайновую частку так чакалі Ghost of Tsushima 2, але нічога з гэтага не было прэзентавана, і Том Хендерсон, Spider-Man 2. Ён такі, тыпу, яны просто не показалі гульні, таму што яны не захацелі. Я вось сижу і думаю, а чаму яны іх не показалі, таму што калі яны у вас гатовыя, вам трэба прадаваць кансолі. Ну, чаму не? Чаму б не показаць? Чаму на 96% мне не было цікава гэта прэзентацыя? Яшчэ 4% гэта Alan Wake 2. Вось, і я не могу сказаць, што я вялікі фанат Алана Вейка, але я яго прайшоў 2 разы яшчэ на Xbox 360, і ён мне ў ім усё спадабалася, акрамя баёўкі. Я калі убачыў, што там та же баёўка, я такі добра буду, здаецца, праходзіць на Ютубе, таму што я на гэта не падпісваю зноў. А Resident Evil VR мод тебе не цікавіць? Не, цалкам не. Ці новы фінальны дадатак да Destiny 2? Таксама не. А, напрыклад, тебе не цікавіць новы Assassin's Creed? О, толькі гэтага і чакаў, таму што Assassin's Creed. Вось слухай, вось прэзентацыя Sony і ўсё, я думаў, яны зараз выйдуць такія, вось у нас такі эксклюзіў, набывайце нашу пляцоўку, не гуляйце там на Xbox, гуляйце ў нас. А там амаль што палова гулень выходзіць на Xbox. Типа Spider-Man 2 эксклюзіў, ну колькі часу гэта, ну будзе там гадоў 5, колькі там першы Spider-Man быў эксклюзівам лойкі. Опять-таки інсайдеры кажуць, што зараз Sony вось гэты тэрмін таго, колькі гульня будзе эксклюзіўная, яна будзе не такі доўгім, там, напрыклад, год эксклюзіў для PlayStation 5, а потым выходзіць і на ПК. Але мы ўсе ведаем, як верыць інсайдерам, таму я не магу сказаць, што гэта вах. Metal Gear Solid таксама ідзе на Xbox Series S. Ну так, яшчэ на X, ты забыл про існаванне Xbox Series X. Слухай, я зараз кожны дзень ганяю там, дахажу до конца, рыхтуюсь до новага дадатку у Кіберпанку. Я ее цалкам прохожу. Прям на 100%. Увогуле не цікава. Слухай, а мне так спадабалася, яна такая релаксовая. Але калі завезуць лінка туды, тады я пагуляю. Лінк у Кіберпанкі гэта добра. А лінк гэта хто? Я веду Зельду. Ну вось, а так паглядзіш, ну прэзентацыя, ну так, ну яны яшчэ навушнікі паказалі свае. Так, і яшчэ паказалі сваю партатыўную кансоль. О, матка боска. І гэта вельмі цікава, таму што гэта нельга называць партатыўнай кансоллю? Ну, гэта кансоль для стрэмінгу са сваёй PlayStation 5 для геймінгу у тваім ложку, і ну вось гэта як, напрыклад, Steam Deck. У мяне ёсць сябры, якія набылі сабе Steam Deck, і я не веду ні аднаго, хто б з сабой яго таскаў. Усе таскаюць Nintendo Switch, таму што не вельмі зручна. Ну слухай, ну яго ж аўтаномнасць меней, чым у Nintendo Switch. Ну, слухай, вось у меня Nintendo Switch я набыў у 2017 годзе, і у меня аўтаномнасць зараз каля 4 гадзін. То бок у мяне зараз такая аўтаномнасць, якая у Steam Deck. Вось, кажуць, што вось у гэтага Project Q, як ён называецца, таму што пакуль яшчэ невядома, як он называецца, 3-4 гадзіны аўтаномнасці, і не зусім зразумела. Глядзі, гэта цудоўна, калі яна будзе каштаваць 200 евро. Гэта Sony. Гэта Sony, я разумею, што гэта будзе каштаваць 400 адразу, таму што гэта прэміальная прылада. Як і але яна так ублюдскі выглядае. Ну так, крыху. Зараз знойдуцца людзі, якія ў цябе пачнуць кідаць кавалкі лайна, таму што... А Switch добра выглядае? Switch твой добра выглядае? Не, ты што, гэта ж цалкам геймпад PlayStation 5, гэта ж DualSense, просто пасярод якога впілілі. Па-першае, цікава, які там будзе экран. Калі гэта будзе OLED-экран, тады мне зразумела, чаму яна будзе каштаваць там колькі-то. Ну там, напрыклад, ну я ўсё роўна не бачу ніякага сэнсу у... Ну, давай не будзем кідацца зараз фразамі на той конт, што гэта недапартатыўная кансоль, што цябе там вот прымусова трэба набываць PlayStation 5, што гэта не працяг PlayStation Vita і так далей. Але
Я не разумею просто, ну, калі, ведаеш, калі туды ставятся сим-карты, ёсць 5G, і можна падлучыцца да сваёй PlayStation 5, дзе бы ты не знаходзіўся, тады просто клас. І ну, гэта мае сэнс. 3-4 гадзіны. Ну, опять-таки, сярэдні пералёт па Еўропе 3 гадзіны, 2,5. І цябе будзе хапаць на гэта. Там, даехаць там ад Варшавы да Лодзі, опять-таки, там 3 гадзіны, напрыклад. Я не ведаю, дарэчы, колькі ад Варшавы да Лодзі ехаць. Вось. Просто сказаў, каб было. Ну так, я просто пытаюсь успомніць якія-небудзь гарады. Ну вось, глядзі, ад Вільнюса да... Варшавы 8 гадзін. Не, я хацеў сказаць да Электрыная. 1,5 гадзіны. А там уже перескачыць можна. Ну так. Таму... Мне здаецца, што такая невысокая аўтаномнасць, ну гэта ўсё ж такі такое. Але, ну там можна набыць сабе пауэрбанк на 10-ку і катацца з пауэрбанкам. Нічога, людзі са свічамі гэта робяць, ні ў кого рукі не адсохлі. Слухай, я калі толькі набыў свіч, я сидзеў на вакзале ў Менску гадзіны 4, і я ўвесь гэты час гуляў у Ведьмара. Я выйшаў, мне там засталося, ну, 20-30 сотак акумулятару. То на яшчэ на дарогу дадому хопіць. Ну я не ведаю. Ты ж зараз увогуле не таскаеш з сабой свіч, увогуле. Ну ты просто зараз нікуды не выязджаеш. Я нікуды не выязджаю, але я гуляю яго. Я зноў пачаў гуляць у Зельду. Так? У Батву? Так. Гэта неяк сувязана з Tears of the Kingdom? Ты хочаш набыць Tears of the Kingdom, ці просто прайсці? Мне просто не было чаго рабіць, я зноў вырашыў... Нанова пачаць. Паспрабаваць зноў. Не, я такі... Трэба яксьці працягнуць, каб не пачынаць все зноў, бо яно мне ўжо ось тут сядзіць. Але ў той жа момант я заўважыў, што калі ты вось гуляеш у Зельду, у Батву, напрыклад, потым ты на некаторы доўгі час яго забываеш, потым вяртаешся, і ты не памятаеш кіраванне ўвогуле. Там такое складанае кіраванне. Я не ведаю, мне ўсё добра. Не, ну слухай, я адразу так, тут шчыт, тут... Ну, мне нагулі на колькі гадзінаў у Зельду. Ну так. А я такі па 10 гадзін гуляў і такі, будзем паглядзець. Будзем паглядзець. Ну вось, мне цікава просто ось зараз даведацца кошт гэтай мега-кансолі. Далі уже. Таму што я памятаю, што у Sony нейкая дзіўная палітыка, напрыклад, у іх аналаг Xbox-овскага Pro-кантролеру, у іх таксама ёсць ад Sony DualSense Pro, нешта такое. Ён каштуе... DualSense Edge называецца. Так. Ён каштуе там на 100 евро даражэй, мне здаецца. Ён там 250 каштуе, калі гэты каштуе 150. Sony заўсёды, калі выпускае свае... Але ён па якасці... Прылады і дадаткі... Не, па якасці ён добры, таму што... Я не ведаю, я бачу... Я колькі аглядаў, і вось я агляды глядзеў, кажу, што вельмі дрэнны пластык на ём, і таксама яго акумулятары хапае на вельмі мала часу. Можа, хто карыстаўся. Як часта заряджаеш, ладуеш свой Pro-кантролер? Я просто раз у ніколі. Я яго один раз заладаваў, і вось у мяне было 3 выходных, і я гуляў увесь гэты час во все гульні. Вось. Я буду устанавливать все игры. Я нават набыў сабе геймпас, такі так, што спампаваць геймпасу, і спампаваў сабе гэты Pass of Exile. Ну то добра. Ну вось. І я ўвесь гэты час гуляў, і ў мяне зараз крыху больш сярэдняга заладаваны акумулятор. Ну, яго вельмі цяжка высадзіць. Мне здаецца, я яго набіў, ну, ты мне яго падараваў у лістападзе на дзень народзінаў, і з таго моманту я яго заладоўваў 2 разы, і вось 3-й раз ён мне учора пікнуў, што яго трэба заладаваць, і я такі, добра, ну, ніякіх праблем, 3 разы з лістапада мне падабаецца. Я табе скажу, мне тое ж самае адбываецца і з Pro-кантролерам на Switch. Таксама, ну, вельмі цяжка. Але я памятаю, ён у мяне доўгі час, ён у мяне месяца 34 просто лежаў, я яго не ён сеў цалкам. Мне прывезлі з Менска мой Pro-кантролер, і ён у мяне ляжаў, мабыць, месяцаў 8. І пасля гэтага я яго просто включыў і пачаў гуляць у Зельду Tears of the Kingdom. А ў мяне ён сеў. Сеў? Так. Нічога сабе. Але ж, пачакай, у цябе арыгінальны? Так. Дзіўна, не ведаю.
Уже я нешта не то паціскаў. Мабыць, ты яго просто не до конца заладаваў. Магчыма. На 2%. Я яго ўвогуле, калі са скрынькі дастаў, я яго нават не заладаваў. То вядома. Так, ну што? Всім прывітанне. Трэба сказаць усім прывітанне. Першы гікаўскі 40-wy выпуск. Сёння размаўляем пра тое, што брытанскі рэгулятар кінуў праз струк наш любімы Microsoft, пра канторы дупалазаў, якія скасавалі усе свае дадаткі да Overwatch, да яшчэ як мага больш пра ўсё. Яшчэ хацім нагадаць, што ў нас ёсць вельмі цудоўны Patreon, эксклюзіўны, на якім выходзяць падкасты першы наратыўны і замяніць расстрэлам, які мы доўга не пісалі, дарэчы, таму што мы былі заняты. Але хутка выйдзе новая частка. Што яшчэ? Яшчэ можете паставіць нам падабайку на розных падкаст-пляцоўках, можете паставіць зорачкі. Там у нас на Spotify ўсё яшчэ няма 100 зорак, калі ласка, давайте. Нашы зорачкі вы зможаце. Так, мы ў вас верым. Так. Што, тут брытанскі антиманапольны рэгулятар забараніў угоду паміж Microsoft'ам як нечакана ды канторы дупалазу. Сёння мы будзем вельмі шмат пра іх размаўляць, і пры гэтым яна была адобрана еўракамісіяй. І тут такая цікавы момант, што брытанскі рэгулятар не мае дачынення ніякага да еўракамісіі. Ён сказаў, што нягледзячы на тое, што еўракамісія дазваляе гэтую угоду, ідзіце ў струк. Microsoft падалі сваю скаргу на гэтую ўсё, і самае цікавае, што суд, які будзе разглядаць, адзінае, што можа выбраць, гэта даслаць сваю прапанову пра тое, што брытанскі антиманапольны рэгулятар можа разглядзець яшчэ раз гэтую угоду, але яны ўсё роўна могуць забараніць, і далі гэта угода так не папрэць. Што, угода працягнулася яшчэ на 9-12 месяцаў, таму у гэтым годзе ўжо не чакаем. І мне ўвогуле не зразумела, хто чакае гэтага ўсяго, і мне здаецца, што там... Я чакаю, я хочу бесплатную Diablo в геймпасе. Гэта было б цудоўна, таму што калі б у тебя быў геймпас, тады б ты мог сабе, не ведаю, WoW гуляць, і я б гуляў WoW Classic. Так, было б цудоўна. Асабіста на Xbox'е WoW гуляць. Але ж яны могуць зрабіць з падтрымкай клавіатуры та мыша. Ну так. Так, было б цудоўна. Мне здаецца, калі б я ўпаў у кому, праз 10 год я прачнуўся і спытаў бы, што там у гульнявай індустрыі, мне казалі, што Activision да сіх намагаецца... Microsoft да сіх намагаецца набыць Blizzard. Ну так. Нічога не змяняецца. І яшчэ 2 новых выпуска выйшла Берсерка. Один точно. Не, за 10 год 2 павінна ўсё ж такі. Хто там яго ведае? Ну, слухай, я не ведаю, гэта скончыцца, мне здаецца, вось гадоў праз 5 якіх. Вось пакуль яно ўсё не ўляжацца, бо мы зараз... І, мабыць, яны праз 5 гадоў і набудуць, але ўсім будзе да дупы. Так? Усё, што там адбываецца. На той момант ужо так, таму што, мне здаецца, Blizzard ужо настолькі... Выйдзе Overwatch 4. Дзе 100% будзе PvE рэжым. Так. Вось. У распрацоўцы. Blizzard, яны пакрыху так моцна, пакрыху губляюць свой крэдыт даверы. Это свой асаблівы стрыт крэдыбіліці, я бы сказаў. Так. Рэспекта вуліцы ў іх не засталося. Так, яны яго губляюць так жа хутка, як я свой слоўнікавы запас. Вось. І не ведаю. Мабыць, гэта адбудзецца, і мы ўбачым, як адна крупная кампанія паглынае іншую, і гэта будзе працягвацца ўсё далей і далей, і скончыцца тым, што у нас будзе свой Silverhand, які ўзарве мегакарпарацыю, але пакуль што будам паглядзець, слухай. Але гэта добрая нагода, таму што Blizzard лібе яны выпусцілі ў геймпасе WoW. Я б пагуляў, было б цудоўна. Гэта адно з такіх, ведаеш, мне б хацелася на гэта паглядзець, каб адзіная падпіска была б на ўсё. Я бы быў не супраць, каб либо яны набылі Netflix, і таксама падпіска Netflix у гэту было. А яны ж збірались, не? Не, ну гэта былі чуткі, і там не было ніякага грунта пад імі, і як з усімі чуткамі было незразумела, ці праўда, ці не. Мабыць, яны, ведаеш, просто хацелі крыху памацаць почву пад тым, як... Што можна набыць, што нельга. Таму што, напрыклад... Пачакай, а чаму Disney ўсё можна набываць?
Ну вось гэта ведаеш цікавы момант, таму што ну там напрыклад калі Disney набываў Lucasfilms і Marvel. Гэта значна больш пакупкі нібыта чым Microsoft набывае Blizzard, таму што ну так, вядома, ну але у іх ёсць King, якая распрацоўвае мабільныя гульні, якая там мега паспяховая. Не ведаю там не ведаю по павагі гэтых угод ці можна неяк параўноўваць, але ну вось чамусьці Disney можна. Чаму? Таму што кантора дупалазу. Таму што гэта ўсё пацук. Недавно вывеў новую форму. Добра. Ну, распавядай. Не, там карацей прыдумаў новы выраз пад крысай. Што азначае? Калі чалавек... У нас гульня была ў крысу. Так? Гульня ў пацука. Гэта калі ты прыходзіш на свята да сяброў, усе крычаюцца ў горка і толькі тады п'юць, а вы ў крысу п'ёце заўсёды пад сталом. І праз 3 гадзіны ты ўжо накіданы ў вафлю, ты не можаш рухацца ніяк. Не, у мяне другім сэнс тое, што калі чалавек вельмі зацікаўлен у прыгатаванні ежы, самім крыса кіруе пад крысай. Цікава. Так вось, брытанскі рэгулятар, ну і струк з імі. Ну, вось і так. Тут Hogwarts Legacy хацела выйсці на Nintendo Switch, калі ты памятаеш. Але чамусьці перанеслі на 14 лістапада. Памятаеш, мы казалі, што мы збіраемся набываць гэта на Switch, каб было зручна гуляць у гэту цудоўную гульню. Ты хаця б адзін раз запусціў Hogwarts Legacy з таго моманту? Не, яе выдаліў цалкам. Мне здаецца, што ёй дадуць номінацыю гульня года, таму што просто па продажам яна павінна быць. Не. Таму што зразумела, што Зельда года... Будзе Зельда года, мне здаецца. Будзе зноў Зельда года, таму што Tears of the Kingdom... Ой. Да, Tears of the Kingdom. Не, я пра Hogwarts. Да, Hogwarts Legacy. Таму што у Hogwartsa быў вельмі буйны хайп. Все такія прям вау, там столькі ўсяго шмат. Але ну да гэтага ўжо нам бы трэба звыкнуць, таму што тое, што кажуць распрацоўшчыкі і тое, што адбываецца на рэлізе, ну гэта розныя рэчы. Але вось я чакаю Phantom Liberty, мне здаецца, я яго сразу ж набуду, я не буду нічога чакаць, я хочу её сесці, адразу прайсці і табе так спадабаўся Кіберпанк? Мне так спадабаўся Кіберпанк. Я не ведаю чаму, але гэта так цікава. Я не ведаю, мне просто да дупы. Я вось з таго моманту, як выйшаў Кіберпанк, я яго крыху пагуляў. Крыху прайшоў сюжэтку, я, мабыць, нагуляў гадзін 10-15, пасля гэтага я яго выдаліў і больш просто не глядзеў гэты кірунак, таму што ну, мне цалкам не цікава. Ну, мабыць, таму што гэта шутер. Таму што я такі чалавек, якому ўвогуле не цікавыя шутары і стэлс-экшаны ў траве. Я пачаў вось выключна на геймпадзе гуляць у Кіберпанк, таму што я яго прайшоў цалкам на клавамышы. Яшчэ б набыць геймпад за 150 евро. Гэта было до геймпада за 150 евро. Так што не трэба мне тут ля-ля. Вось. І потым я пачаў гуляць выключна на геймпадзе. Я такі, гэта незручна. Все равно? Все равно. Я не ведаю, мне вельмі цяжка. Не, я не ведаю. Я ў Halo Infinite гуляю, і ў Halo Infinite нагибаю. У меня там по 60 фрагаў есть каткі. Не, я не ведаю, мне складана. Я паспрабаваў яшчэ Battlefield спампаваць. О, не моя тэма. І ў Battlefield на геймпадзе гэта таксама такая срака болю. Гэта не ведаю, як людзі гуляюць у гэта. Так вось. Ты бачыў, як Малаток гуляе ў Зельду? Ну, мне здаецца, што Малаток просто не ты чалавек, які ўсё жыццё гуляў на геймпадзе. Вось, мабыць, гэта ўвогуле яго першы раз, калі ён праходзіць гульню на геймпадзе. А ён праходзіць на свічовскім? Так. Ён зараз праходзіць Tears of the Kingdom, і зараз ён ужо навучыўся. Але там першыя стрымы па батве ў яго былі вельмі цікавыя, таму што не кожны разумее, як кіраваць гіраскопам, так, і таму што ў Зельдзе гэта зроблена вельмі зручна, як на мой погляд. Вось, і я такі, я памятаю, як я на Xbox 360 калісьці праходзіў Мёрдэрет, і мне для таго там было націсніце X, і я глядзеў на геймпад, такі, бля, дзе X? Ой, ну так, яшчэ незручна, калі ў цябе якая-небудзь кансоль Nintendo Switch, таму што іх раскладкі розныя. Я першы час захожу ў краму там Switch'a, і выходжу на бой заўсёды, так? Так, я адразу заходжу і адразу выходжу, такі цудоўна, дзякуй. Так, у мяне таксама такое ж. Але есть гульні, там, напрыклад, Dark Souls на свіче,
у ім адрозніваецца раскладка, таму што там выкарыстоўваецца раскладка, якая заўсёды была на геймпадах. І там А і Б месяцамі паменены. І пасля гульні ў Dark Souls ты заходзіш у Зельду і такі, бля, што адбываецца? Таму гэта так, гэта частая праблема. У Path of Exile кіраванне на баксе вельмі дзіўнае, таму што, ну, каб зайти ў менюшку свайго героя, ты мусіш націснуць на, ну, там, дзе тры гэтыя кнопкі, там, дзе два вакна, в акно. Ну, вось. І ты ціснеш, ну, і ты разумееш, што каб выйсці, табе трэба націснуць Б, і ён павернецца. Ты ціснеш Б, нічога не адбываецца, табе зноў трэба на гэту ж кнопку націснуць. Такі, гэта незручна крыху. Ну так, я разумею. Таму што ось я калі гуляў у Diablo 4, там вось з гэтым праблем няма. Ты заходзіш у меню, націснеш Б, ты вяртаешся да гульні. Вось. І я хочу набыць сабе Diablo 4. Таму што мне крыху зацікавіла. Трэба будзе паглядзець. Я не хочу набываць ніякія дэлюкс версію, я хочу стандарт. Усё было цудоўненька. Яшчэ адні дупалазы. Ну, мы сёння гэта лайном просто кідаемся ў кампаніі. Так, мы просто як две маўпы такі. Кампанія Disney паведаміла аб страце 4 мільёнаў падпісчыкаў на Disney+. Што зараз выходзіць добрага на Disney+. Ты ведаеш пра што яны страцілі гэтых 4 мільёна падпісчыкаў? Гэта ж цалкам толькі індусы. Яны ўшлі з рынку? Не. Яны не сталі паказваць чэмпіянат па крыкеце. Крыкет, ведаеш, што за гульня? Так. Гэта там, дзе старычкі збіраюцца. Малатком б'юць па шараку, і ён каціцца праз брамкі такія маленькія. Вось. А гэта хіба не на канях? Не. Хаця... Мне здаецца, гэта на канях, не? Ці на канях гэта неяк па-іншаму ён называецца? Не, гэта поло. Так. Да, ўсё, ты тут крыкет, я не пераблытаў. Вось, і яны не сталі трансляваць гэты чэмпіянат у... А індусы прям так любяць крыкет? Ну, мне таксама было цікава, таму што, ну, здаецца так. Індусы, прабачце мяне. Чого сабе? Як ты сказаў, індзейцы? Індусы. Ну, індусы. Ну, я не ведаю, мне здаецца, гэта нейкая такая, ведаеш, непавага. Назваць чуеш ты індус? Я не ведаю, індус. Індыец. Похер. Вось, і многія карыстальнікі страцілі праз гэта цікавасць да падпіскі Disney. Мне цікава просто наколькі папытны кракет у Індыі, што 4 мільёны чалавек адпісалася просто. Ну, слухай, 4 мільёны чалавек у Індыі глядзіць кракет. Таму што, напрыклад, Disney скасавала 50 серыялаў на Disney+. І там, напрыклад, скасавалі адзін з лепшых серыялаў, ну не лепшых серыялаў па коміксам, які называецца Why the Last Man. І комікс мне вельмі падабаецца, серыял не глядзеў, мабыць, з-за таго, што скасавалі, мабыць, ім цалкам лайно, але я б зразумеў, што там 4 мільёна падпісчыкаў адвалілася праз тое, што яны скасавалі 50 серыялаў. Ну, ведаеш, неяк я зараз гляжу на статыстыку і неяк не вельмі-то і шмат людзей любяць крыкет, таму што, ну, 4 мільёна індійцаў яны згубілі. Гэтым насельніцтва Індыі 1 мільярд 480 мільёнаў. Ну, невядома, колькі падпісана за іх на Disney+, канешне. 4 мільёны былі. Зараз не. Трэба казаць так, на 4 мільёны меней зараз. Так. Значит, ну, слухай, калі так глядзець, ну, гэта вельмі вялікая лічба для стрымінгавых сервісаў. Але, ну, гэта ж Disney, яны такія... Ну, прыблізна падпіска каштуе каля 10 еўра, то бок яны страцілі каля... Шмат. 40 мільёнаў еўра толькі... І ў месяц. Так, у месяц. Ну, то бок, мне здаецца, які-небудзь там індыйскі менеджер павінен бегаць, рваць на сябе валасы праз гэта ўсё. Ну, а куды там рэгулятары глядзяць? На якім пляне? То, што Disney, ён, ну, такія сумы велізарныя. Гэта ж вар'ецтва. То трэба абмежаваць, каб не ўсе маглі падпісацца. Так. Гэта як цыпкала. Титаній зрабіць. Зрабіць Титаній. Як цыпкала з абмежаваннем незалежных СМІ, тое ж самае трэба зрабіць з Disney. Каб
Просто не кожны мог подпісацца. Так. Мне здаецца, ты бачыў Выбаршы по IP. ты бачыў, што Цыпкала закінуў гэтую тэму пра тое, што Лукашенко забралі ў шпіталь у Москве і некаторыя СМІ на гэта павяліся і пачалі яго рэпосціць, але калі паглядзець на арыгінальны пост на Фейсбуке, ён там піша пра Лукашенко, а потым снізу прасоўвае нейкую сваю тэму пра выбары, пра свае альтэрнатыўныя выбары. І зразумела, што чалавек хацеў просто адной тэмы паддаць рэкламу да другой тэмы. І цікава тое, што на Фейсбуке, калі глядзець арыгінальны пост, у яго 5 лайкаў. Вось. Цыпкале просто трэба набыць ліцэнзію на паказ кракета. Так. Таму я не разумею, што гэтыя людзі робяць. Цыпкалі рознь. Цыпкалы. Шла цыпкала по цыпкале. Сосала цыпкалу. Смактала. Ой, лысину. О, што мы ператварыліся? Так. Яматы кудасай. Тут стартап Телли рыхтуецца выпусціць бескаштоўны, бесплатны 4К тэлевізор на 55 цэляў. І гэта вельмі цікавая гісторыя. Гэта вельмі дзіўная гісторыя, таму што вось, я прачытаў, тэлевізор, які будзе пракручваць рэкламу. Добра, але ён будзе яе пракручваць нават калі тэлевізор выключаны. Так, і там снізу ёсць яшчэ іншы манітор, такі на якім пракручваецца гэтая рэклама. На якім заўсёды паказваюцца баннеры, нават калі ён выключаны. Мне цікава, па-першае, ці ёсць там начны рэжым, таму што ты ночы спіш і тебе просто ў твар свеціць. 1xbet! Так. Да ладно, там 1xbet, там павяліш свой струк. Такога конту. Не, мне здаецца, там такой рэкламы не будзе. Мне здаецца, што гэта ўсё такая лухта, што там ты 4К... А рахунак за электрычество? 4К тэлевізара з падтрымкай HDR на 55 цэляў, на якім ты можаш глядзець, гэта Smart TV, ты там сможаш усталяваць усе праграмы, якія захочаш. Адчуваеш вось гэты запах? Пахне. Мне здаецца, што гэта яны просто показалі такія, гэта можа быць. Так. Мы гэта рабіць пакуль што не будем. Я бы разумеў, калі яны такі, гэта канцэпт. Мы разумеем, што рэклама захоплівае ўвесь рынок, і на гэтым рынку мы бы хацелі праз некалькі год выпусціць тэлевізор, які бы цалкам фінансаваўся за конт рэкламы. Я б гэта зразумеў, і яшчэ б сказал, так, калі б там яшчэ якая-небудзь нейрасетка была, якая б глядзіць, што я гляджу, і мне паказвае. Па-першае, просто забудьце пра тое, што там ёсць персанальныя дадзеныя. Усе даныя, якія у вас ёсць, яны будуць зліты ў інтэрнэт. Там, дарэчы, яшчэ ёсць і веб-камера для таго, каб размаўляць па відэасувязі. І мне здаецца, што ўсе вашы здымкі, калі вы са сваім піўным пузам сядзіце со сваім піўным пузам сядзіце і глядзіце свае там любімы Disney Plus, кракет на Disney Plus. Гэта ўсё апыніцца ў інтэрнэце і будзе проста якой-небудзь твіттер-аккаунт, які просто пачне посціць гэта ўсё. Гэта як быў твіттер-аккаунт кітайскі вырабнік веб-камер, якія, ведаеш, існавалі для таго, каб сачыць за сваімі дзецьмі. У яго былі гэтыя веб-камеры незапарольныя, амаль што кожны мог падлучыцца і глядзець на тое, што адбываецца ў цябе дома. І чувакі стварылі твіттер і пачалі закідваць самыя мемныя рэчы, якія адбываюцца на гэтых веб-камерах. Іх там труфанулі потым. Гэта жудасна. Гэта было недзе там у 2013, напрыклад, годзе. А вы як думалі, розныя Xiaomi фінансуюцца? Думалі, што гэта просто вы набываеце телефон на балансе цены і якасці? Не, яны прадаюць усе ваши даныя і ўсё. А потым гэта ложыцца ў таргетавую рэкламу, і потым вы такі, павялічыць струк на 15 сантиметров. Некія у меня праблемы з павялічыць струк на 15 сантиметров. Мне, дарэчы, давно не праходзіў спам. А не шмат табе 16 сантиметров будзе? Не, сама она. Увогуле дзіўная ідзея аб тым, што вось вам тэлевізор бясплатна, вы будете ўвесь час плаціць за тое, што ён працуе. Невядома, колькі ён яшчэ будзе жэрці электрычнасці гэтага ўсяго. І так, ты просто даеш дазвол на тое, каб за табой 24/7 сачылі. Просто сачылі. Так. Гэта нейкае лайно.
Просто ведаеш, што цікава было б паглядзець, якая б чарга была, калі б раздавалі гэтыя тэлевізары. Таму што чалавекі, якія прагныя да таго, каб атрымаць нешта бескаштоўна, яны ж заўсёды... Я просто памятаю, што было, калі раздавалі бясплатныя ровары у Літве, была тэма, што украінскім бежанцам, якія прыехалі да Літвы у прошлым леце, давалі... Ты паглядзі, што ў Расіі творыцца, калі бліны з лапаты раздаюць. Вось, і я памятаю, што былі людзі, якія прыязджалі на халеру ім непатрэбнымі роварамі, яны прыязджалі каля 2 ночы, вставалі ў чаргу і чакалі да 8 раніцы, калі пачнецца раздача. Таму што вось у мяне, напрыклад, зараз там ровар, на якім я езджу, мне яго аддаў хлопец, які яго бескаштоўна атрымаў, тады атрымаў 3 ровара, які на халеру яму не патрэбны. А гэтыя ровары, ну яны паломаныя цалкам. Ну гэта вось тое, што людзі аддалі і якім не патрэбна. Каб там украінцы маглі, напрыклад, працаваць у балце і развазіць прадукты нейкія. Вось. І мне здаецца, што гэта была б такая ж тэма, што... Ну так. Это у мяне ёсць на працы беларус, які ездзіў дадому на ровары. Ён, ну, недалёка жыве. Ён недалёкі. Так вось, і яго на мяжы ровар скралі, то ён зрабіў. Ён скраў другі. А там же зараз выводзяць гэтыя ровары просто фурамі. Так, таму што вы можаце перасекчы мяжу на ровары і вось. Не чакаць просто ўсю чаргу і... Так, ён казаў, што былі выпадкі, калі аграменны мужик едзе просто на дзіцячым ровары. Там же ты не павінен на ім ехаць, ты можаш просто толкаць яго побач сабой. Казалі, што там прямо одна дзяўчына такая, так як ты на ім едзеш? Ты ж не едзеш. Ён такі, ну вось еду, ну праедь. Ой, з гэтага звычайна пачынаюцца самыя цікавыя гісторыі, типу, а паглядзіце, як я магу. Так. Арнольд Шварценеггер. Ён заявіў, што франшыза Тэрмінатара для яго скончылася. Цікава, чаму ён гэта не вырашыў пасля другога фільму, таму што... Ну так, другого. Таму што ўжо калі выходзіў трэці Тэрмінатар, ты такі... Генезіс. Ну так. Лепшае, што магло здарыцца, вось лепшую версію, якую я глядзеў з Тэрмінатарам, гэта ў пераводзе студіі Божья іскра, якая Гоблін. Я зараз зразумела, што Гоблін гэта чалавек, які цалкам падтрымлівае лайну і струкаў яму ў сраку. Ой, да все мы глядзелі тое, што рабіў Гоблін. Так, і гура ў стакане, гэта частка дзяцінства і шматрыца і так далее, і так далее. Вось, гэта адзіная версія, якую у Тэрмінатара можна было глядзець просто. Цікава, што колькі зараз Шварценеггеру? 70? Мне здаецца, уже 10 там за 75. Вось, і ён толькі зараз зразумеў, што там ён не хоча далей здымацца. Там, напрыклад... 75? Згадаў. Просто апошняя частка атрымала 38 балаў на метакрытыке, і... Ты вось, акрамя, ну, першых 3 глядзеў якія-небудзь яшчэ? Не. Я глядзеў адзін, я пайшоў у кіно, там быў Тэрмінатар у будучыні, і там галоўны герой апынілася, што ён Тэрмінатар, які думаў, што ён чалавек. Але я вытрымаў палову, і потым даже бухло мне не памагло дасядзець до конца. Ведаеш, што я звычайна ніколі не хадзіў у кінотэатр цвярозам, бо, ну, гэта ж просто сумна. Навошта? Гэта ж павінен фільм глядзець, гэта... Якая розніца. Я набываў сабе пельмені, варыў іх, і пасля гэтага набываў вадзяру і ішоў да кінотэатра. Слухай, я пельмені ўжо тыдзень не еў, давай не будзем пра іх. Бедалашка. Вельмі цяжка. Пражыў тыдзень можна, мне здаецца? Не. Тут яшчэ, давай яшчэ пра адзін фільм, у якога вельмі малы рэйтынг, гэта «Форсаж 10», і у яго там крыху больш, у яго 58 балаў на метакрытыке. Хто тыя людзі, якія глядзяць «Форсаж»? Што нам вообще ввогуле навіна про «Форсаж 10», ну «Форсаж». Я просто памятаю, як мы вырашылі з суседам маім паглядзець усе часткі «Форсажа», я такі першая частка «Форсажа», прикольна. І ездзяць, гонкі... Трэба першы наратыўны про «Форсаж» зрабіць. Ну вось, яны ездзяць туды-сюды, гонкі, ўсё там, сям'я, ўсё гэта. І з кожнай серыі ўсё гэты градус нейкай вар'яцтва, дзіўнасці, я б сказаў.
Ён неяк павышаўся, і такі, а ў апошняй часткі яны што, будуць на тачкі ў космасе ездзіць? Угадай, што? Яны паляцелі ў космос. На тачкі. Я такі... Мне здаецца, што просто праз некалькі фільмаў персонажа Форсажа павінны пачаць разумець, што яны ў фільме. І у іх жа была там такая тэма, што яны абмяркоўвалі тое, што яны супергероі і што яны неуязвімыя, тыпу, з якосці частак Форсажа. Мне здаецца, што яны павінны просто ламаць чацвёртую сцену і такія, типа, мы ў фільме, мы можам рабіць, што захочам. Гэта было б цудоўна. Вось табе шкляны стакан, зрабі мне з яго машыну. Вось цябе лыжка, Він Дізель сядзі з лыжкай, як Нео яе гне. Просто. Бля, я такое паглядзеў. Вось табе відэлі чысці. Він Дізель такі, бля, не той фільм. І там Пахом такі, чысці, бля! Він, я тебе покушать принес. Солодкий хлебушек. Ой, хлебушек так само нельга. Слухай, я недавно паспрабаваў гарбуз хлебом. Так дзіўна. Гарбуз ці кавун? Кавун. Кавун з хлебом. Так дзіўна, але так смачна. Кім, з чорным? З чорным. Ну, гучыць так сабе. Слухай, яно гучыць так сабе, але я калі з'еў, я не мог разумець, што мне гэта падабаецца. Я пачаў ржаць, у мяне сусед такі падабаецца. І такі, так. Я паспрабаваў, пакаштаваў таксама і такі, вау. Нечакана. Гучыць як некая... Так, я яшчэ хочу солі пробаваць. Ну, у Літве будзе складана тут, нельга дастаць. Да Беларусі прыйдзецца съездзіць, ці да Піцера. Ну, ведаеш, казаў жа Лукашенко, што праблемы з соллю ў Літве. Меў рацыю. Меў рацыю. Ой, наши любимые конторы, Blizzard, карацей, Blizzard скасавала распрацоўку PvE рэжыму Overwatch. Хто не ведае, як яны гэта зрабілі увогуле, гэта цалкам? Пачнем спачатку. Overwatch 2 яна адразу падавалася як PvE гульня з PvE нахілам, тое, што там будзе кампанія, там будуць розныя там місіі, ўсё гэта. Яны выпускаюць Overwatch 2, робяць яго умоўна бясплатным. І ўсё на гэтым. І што яны там робяць? Яны дадаюць герояў, яны дадаюць геймпас, яны дадаюць краму, ўсё гэта, але яны не дадаюць PvE рэжым. Потым яны выходзяць на стрым, дзе абмяркоўваюць, і ў самым пачатку стрыма, які глядзіць 600 чалавек, яны такія, ну не будзе ніякага PvE рэжыму, таму мы яго скасавалі, бо вельмі складана распрацоўваць. Так на якую халеру выпускалі Overwatch 2? Так. Зрабілі просто Overwatch там умоўна бясплатным 1.2. І было б зразумела. Ну так. А яны вырашылі нічога не рабіць. І яны просто... Вось, гэта той момант, калі вось людзі, як казалі пра Зельду, Tears of the Kingdom, тое, што гэта просто дадатак да першай Зельды, навошта за гэта аддаваць грошы? Вось вам просто дадатак да першай гульні. Там няма нічога новага. Ну, ён жа бескаштоўны, тут пытанняў няма. Так, ён хопіць казаць бескаштоўны. Ну, бясплатна. Бясплатна. Ён бясплатны, і тут такія сечы адбываюцца. Пушнічкі. Здаецца, яны зараз будуць такія, ну вось вам трэці Overwatch, там 100% будзе, але мы спачатку толькі онлайн-рэжым зробім. Не, ну слухайце, усё ніяк не можам дайсці, як гэтыя PvE гульні рабіць, мы ж толькі распрацоўваем гэтыя ўсе онлайн. Так, неяк так. Не разумею, навошта зараз гуляць у Overwatch, я не разумею, хто гуляе ў Overwatch. Я не разумею, навошта гуляць у сесіённыя гульні. Не, я разумею, навошта гуляць у сесіённыя гульні, таму што я гуляю у Pokemon Unite і я гуляю у Halo Infinite. Але я не разумею, навошта гуляць асабліва ў Overwatch, калі ў цябе ёсць такі выбар, такі моцны выбар. Не, ну мабыць... Колда, Battlefield, Halo... Pokemon Unite. Не, ну я кажу выключна пра шутера. Вось. Што пагуляць, просто насамрэч ёсць. Paladins, напрыклад. Так. Які жывы і нічога з ім не здарылася. І ўвесь час быў бясплатным. Ці да халеры гэта Overwatch і не слухай, а я ж яго набыў.
я яго набыў на Switch, а потым яны такі, так, а яны потым такія, а вось бесплатна, а за тое, што вы набылі наш Overwatch па зніжке за 30 евро, вось вам один персонаж новы. Не трэба набываць Game Pass, Battle Pass. Netflix падоўжыў Ведьмара на 5-й сезон. Чакаеш? Не. Просто цікава, як яны яго падоўжылі на 5-й сезон, калі 3-й яшчэ не выйшаў, і зараз жа будзе апошняя з сезон з Генры Кавілам, і там далей Ліам Хемсворт будзе. Я увогуле не чакаю, па мне б лепшае, што яны маглі б зрабіць, гэта 3-м сезонам скончыць Ведьмара, просто паказаць сюжэт кніг до конца. Геральта заб'юць і ўсё. Віламі? Віламі заб'юць Геральта і ўсё. І на гэтым было цудоўна. Мне здаецца, што там далей будзе сезон сюжэту, сезон філераў, як яны гэта і распачалі. І бачу ніякай розніцы. Я просто не... Хотите Ведьмара, пагуляйце ў гульню. Хотите Ведьмара, пачытайце кнігу. Але тое, што здымаюць, гэта просто цалкам такі плевок у твар. Ну, слухай, для тых, хто не сачыць за першакрыніцамі, мне здаецца, ім вось выключна казаць з таго боку, што мы не ведаем ні кнігі, ні гульні. І да, дастаткова добра. Это былі толькі гульні, і ён бы таксама выглядаў дастаткова добра. Але ёсць першакрыніца. Кнігі, якія такія, вось, ён, Ведьмар, гэта, ён бомжара з-пад масту. Генры Кавіл выходзіць, які, не ведаю, дарэчы, быў вельмі... гулямі і грудкі курыныя заедае. Вельмі круты серыял польскі быў па Ведьмару, і вось, адзін сезон, на жаль, але ён круты. Так, вельмі добрыя ў іх касцюмы. Так. Ён, калі я пачынаў яго глядзець, ён выглядаў як порнапародыя. Так. Нешта такое. Не, як порнапародыя выглядае праз паўстагоддзя паэзіі, які Ой, выходзіў. то таксама. Так, але ён добры, але гэта такі муві класа B. Бля, слухай, якая самая дзіўная порнапародыя, якую ты бачыў? У мяне проста быў момант, калі я вывучаў порнапароды. Я прям сядзеў і глядзеў усе порнапароды, якія мог знайсці. Просто я не памятаю, каб я так вось цалкам глядзеў. Мне буду па-банальнаму, Аватар. Аватар? Так. Пачакай, які Аватар? Не пра Анга. Не пра Анга, звычайна. Было дзіўна. У мяне самая дзіўная порнапародыя, гэта была пародыя... Total Spice яшчэ. Ёсць порнапарода на Total Spice? Так. О, правіла 34. У мяне самая дзіўная была на Эдвард Рукі ножніцы. Эдвард Рукі пенісы, я памятаю. Так, вельмі цудоўна была. І на Скубіду таксама дзіўная была. Ой, на Скубіду я таксама бачыў. На Губку Боба. Губку Боба не. Там такі цуд. Неяк так. На такой цудоўнай ноце прапаную скончваць выпуск. Дзякую, што былі з намі, што паслухалі да гэтага моманту. Падпісвайце, ставце падабайкі, заставляйце свае каментары, каб хочаце, каб гэтая відэаверсія ввогуле існавала, таму што нам відэаверсію рабіць гэта такое сабе. Так. Нам бы лепей просто, ведаеш, падкаст гукавы, гэта самае лепшае, што можа быць. Падпісвайцеся на іншых пляцоўках, райце сваім бацькам, сябрам, сабакам. Да пабачення. Да пабачення.